Не поспели ажыццявіць задуманае. Групу гастралёраў затрымалі супрацоўнікі АМАПа на месцы злачынства. Абрабаваць кватэру амаль у цэнтры Гродна паспрабавалі двое жыхароў Брэста. Папярэдзіць іх супрацьпраўныя дзеянні дапамагла суседка, якая ўбачыла падазроных мужчын і выклікала міліцыю. Як аказалася, адзін з рабаўнікоў ўжо быў раней судзімы за падобныя злачынствы, здзейсненыя ў іншых гарадах Беларусі. Девушка 1994 года рождения в глазок своей квартиры увидела, что в соседнюю квартиру проникают двое неизвестных людей. Незамедлительно сообщила об этом в милицию. Уже на месте прибывшие сотрудники ОМОНа без проблем задержали двух злоумышленников. Как казалось, молодые люди 1989 и 1990 годов рождения приехали из Бреста именно с целью, чтобы обокрасть квартиры. Сейчас они задержаны, помещены в следственный изолятор. В отношении них возбуждено уголовное дело по статье «Покушение на кражу» с проникновением в жилище группы лиц.